Неафіцыйна, але Лукашенко ўжо пачаў прэзідэнцкую выбарчую кампанію. Апазіцыя яшчэ толькі вызначаецца з кандыдатамі ды праграмамі. А мы памятаем, што свабодных і дэмакратычных выбараў у нашай краіне няма ўжо больш як 2 дзесяцігоддзі. Ці Лукашенко забяспечыў сабе падтрыманне на будучыню з Масквы і які інтарэс у Беларусі мае Захад, разбіраўся Ігор Кулей. Прэзідэнцкія выбары ў Беларусі па законе маюць адбыцца не пазней за восень 2020 года, але тады ж мінае і апошні тэрмін для правядзення выбараў парламенцкіх. А таму з цэнтр выбаркаму прагучала парада. Адную з кампаніяў правесці раней, восенню 2019-го. Значыцца, наступныя выбары могуць адбыцца ўжо праз год. Ці рыхтуецца да іх галоўны кандыдат. Александр Лукашенко заўжды думае пра наступныя выбары, і ён працуе ў перманентным рэжыме, і мы гэта бачым па розных там дзеяннях, у тым ліку папулісцкіх кшталту. Вось узяў, скасаваў забарону на начны продаж алкаголю. Гэта ўсё з думкай пра электарат. Спрыяе ранейшаму правядзенню выбараў як факт стабілізацыі беларускай эканомікі, гэтак і даволі значны рост заробкаў у апошнім часе. Лепш карыстацца сітуацыяй сёння, чымся чакаць, што там прынясе 2020. Спрыяльная і сітуацыя ў адносінах з Захадам, які пасля падзеяў 2014 года ва ўкраіне паставіў на Александра Лукашэнку як гаранта стабільнасці ў Беларусі. Europa będzie za tym, kab zachować status quo sytuacji u Białorusi i przede wszystkim będzie zaciekawiona u tym, kab zachowała się prezydentura prezydenta Łukaszenki na następny rok. Eurosojus był zaangażowany u polityczną sytuację w Białorusi tylko marginalna i tylko u czas kampanii 2006 roku, kiedy była dosyć wyraźna podtrzymka kandydatury Aleksandra Milinkiewicza. Za to w любые другие периоды tego zaangażowania настолькі не было видно. Не праглядаюцца і нейкія праблемы ў адносінах з Крамлём. У жніўні і верасні Александр Лукашенко двойчы сустракаўся з Уладзімірам Пуціным, пасля чаго у назіральнікаў узнікла ўражанне, што Маскву і Менск дзеляць нейкія невырашальныя гандлёвыя ці палітычныя канфлікты. Тым больш, што наступная сустрэча двух палітыкаў адбудзецца ўжо праз тыдзень. Я уверен, что мы до конца года практически все вопросы развяжем. Они не такие сложные, хотя они с финансовой точки зрения некоторые тяжелые, поскольку увязаны большие финансовые потоки. Тем не менее, их надо решать. Проблем особых с решениями вопросов я не вижу. Вонкавыя пагрозы для Александра Лукашэнкі на сёння мінімальныя. А што адбываецца на ўнутрыпалітычным фронце? Пра жаданне вылучыць сваіх кандыдатаў на наступных выбарах выказаўся ўжо шэраг палітычных структураў. Ліберальна-дэмакратычная партыя і адзін з ейных лідараў Олег Гайдукевич. Гавары праўду, ад якога могуць вылучыцца Андрэй Дмітрыеў або Тацяна Караткевич. Не застанецца звонку кампаніі БНФ з імаверным кандыдатам Алексеем Янукевічам. Магчыма, сваю кампанію захоча правесці дэпутатка палаты прадстаўнікоў ад партыі АГП Ганна Канапацкая. А вось самая партыя АГП пойдзе на выбары разам з калегамі па правацэнтрысцкай кааліцыі, партыяй БХД і рухам за свабоду. Тут магчымыя некалькі кандыдатураў: Севярынец, Рымашэўскі, Губарэвіч. Як дагэтуль ніхто з гэтага спісу аб пачатку перадвыбарчай кампаніі яшчэ не абвяшчаў. Прадстаўнікі апазіцыі ўжо традыцыйна аддаюць ініцыятыву ў гэтым пытанні ўладам. На сёння правацэнтрысцкая кааліцыя знаходіцца ў працэсе перамоў, у працэсе падрыхтоўкі да кампаніі адзінага кандыдата. Мы акцэнтуем сваю увагу на працы над праграмай гэтага кандыдата. Таксама вядзем перамовы пра вылучэнне супольнай кандыдатуры. Яшчэ рана казаць нейкія канкрэтныя прозвішчы, но адзінае, што я магу дэклараваць, што мы дамовімся пра механізм такога вылучэння. Канешне, як і ў 2015 годзе могуць быць і іншыя кандыдаты, пра якіх мы сёння нават і не чулі. Ёсць і тыя, хто ўдзельнічаць не зможа. Мікалай Статкевіч, адзін з лідараў маршаў недармаедаў, мае судзімасць, якая забараняе яму прыняць удзел у гонцы, але і ў яго ёсць свой план. Ва ўмовах адсутнасці выбараў, в адсутнасці рэальнага падліку галасоў, перамога дэмакратыі магчыма толькі праз плошчу. Сабраць плошчу, ціснуць на ўладу, мо нават сядзець на этой плошчы месяц, дамагчыся вяртання нармальнага закону, нармальнага падліку галасоў і перамагчы. Гэта задача максімум.
І я готовий підтримати кандидата, які підпишуться під цією задачею. В умовах, калі ўлады робяць высновы са сваіх памылак і хутка адкручваюць непапулярныя рашэнні, разлічваць на шырокую падтрымку плошчы не выпадае. Адчувальна, беларусы больш не адорваюць Лукашэнку той падтрымкай, што і раней, але і не збіраюцца выносіць гэтае незадавальненне на вуліцы пры адной умове. Што будзе рэальным ворагам, нават я б сказаў, Лукашэнкі, і гэта адназначна эканоміка. Ён нават сам прагаворвае гэтую фобію ў размовах з падначаленымі, кажа, што калі нам трэба і баяцца нечага, і трымцець, то гэта эканоміка. Сапраўды, таму што ўсё астатняе пад каўпаком. А таму вынік наступных выбараў лёгка прадказальны. Лукашенко выйграе іх, як і ўсе папярэднія 5 разоў. А вынік будзе залежыць не толькі ад здольнасці Лідзіі Ярмошынай намаляваць Лукашэнку элегантную перамогу, але і ад крывой беларускай эканомікі.